Селестина? Селестина! Эрнест и Селестина. Короткие истории. Завея. Я уже подумала, ты у спятцы. Селестина, ты ж ведаеш, што джабарскія мядзведзі упадаюць у спячку? Толькі калі сапраўды холодна. Напрыклад, як у тую завею. Памятаеш, Эрнест? Гармонікі і слойкі. Ці памятаю? Ха, да як такое забудзеш? Зіма блізіцца. Трэба рыхтавацца. Я хутка упаду ў спячку. У спячку? А што гэта? Эрнест табе не расказваў? Калі становіцца холодна, мядзведзі засынаюць. І надоўга? Да вясны. Каб добра выспацца, Селестына, трэба утульна ўладкавацца. А галоўнае, засынаць на поўны страўнік. Вось для чаго я наварыла гарбузовай поліўкі. А мышы таксама засынаюць? Ну не. Мышы танцуюць, бегаюць і нешта грызуць цэлы год. І ніколі не спяць. О, Фе! Гэта гарбузовая поліўка? Гэта ад спадарыні Цюльпан. Каб ты наеўся, бо хутка упадзеш у спячку. Хто, я? Яна што, не можа проста займацца сваімі справамі? Адны цюльпаны ў галаве. Гарадскія мядзведзі надта далікатныя. 0 градусаў яны ўжо валяцца ў спячку. О, божачкі, як холадна. Зараз жа ўпадаю ў спячку. Селестына, я вырас у джабарскіх горах. Мы засыналі толькі, калі халадала па-сапраўднаму. -10 ды ніжэй. -10? Не вышэй. А як адчуваецца -10? Калі чхаеш, з носа высыпаюцца ледзякі. Ясна. Добра, што сёння не так холодна, але поліўку ўсё адно можаш з'есці. Я пакаштавала, яна смачная. Так, хутка вячэра есці хочацца. Вось толькі не гарбуз. Што яшчэ ёсць? Шафа пустыя, Эрнест. Заўтра схаджу ў краму. О, засталася рэпка. Цудоўна. Звару яе. А я прыгатую пячэнькі. Файна прыдумала, Селестына. Мёд, масла і мука. Тут замала. Можа, стане на малюсенечкую пячэньку? Гэта твой страўнік? Не, гэта вецер за вакном. Пакуль будзеш варыць рэпку, я схаджу па муку да сябровак з млына. Толькі не ўпадай без мяне ў спячку, добра, Эрнест? Не хвалюйся, Селестына. Джабарскія мядзведзі дужа трывалыя. А што робяць мядзведзі, калі ўпадаюць у спячку? У тым і рэч, нічога. Проста спяць да самай вясны.
У мястэчку ўсе мядзведзі даядаюць вячэру і пазяхаюць. Я хочу паглядзець! Мама, можна пайсці з Селестынай, дапамагчы несці муку, дапамагчы пячы пячэнькі? І дапамагчы іх есці. Так, схадзіце, толькі цёпла апраніцеся. Так! Якая завея! Завея і марозны вецер. У цёплай вопратцы не страшна. Селестына, табе не будзе нудна, калі Эрнест засне? Эрнест джабарскі мядзведзь, яны засынаюць толькі калі -10. Калі засне, прыходзь жыць да нас. Добра, але ён не засне. У такую завею ўжо даволі холадна. Паглядзіце сюды! І сюды. Яны ўпалі ў спячку, так забаўна. Гляньце на паліцэйскіх. Вы арыштаваныя. -4. Парадак. Пакуль мядзведзі спяць, мышы весяляцца. Пакуль мішкі моцна спяць, мышкі будуць танцаваць. Пакуль мішкі моцна спяць, мышкі будуць танцаваць. -5. Злепім снежнага мядзведзя. Так. Не. Нагадуе Эрнеста. Эрнест, тэмпература падае. Спадзяюся, Эрнест не засне. Ды на пусты страўнік. Хутчэй, трэба дадому гатаваць пячэнне. А дзе мяхі з мукой? Глядзіце, там сляды. Снег такі, бы па ім нешта цягнулі. Гэта наша мука. Гей, зялёная мыш! Злодзейка! О, якая я вам злодзейка! Гэта наша мука на пячэнькі Эрнесту. Ён хутка засне! Ваша мука, а доказы? Яна валялася на снезе. Гэта мы паклалі, каб зляпіць мядзведзя. Праўда? Што дрэнна ляжыць, тое я забіраю. І не крычыце на мяне. Хочаш, пачастуем цябе пячэнькамі? А я люблю пячэнькі. О, так! Люблю хрусткае і мяккае таксама, і шакаладнае. А яшчэ пячэнне з джэмам і з мёдам. Вярні нам муку, і мы пачастуем цябе пячэннем. А смачным? Так, вельмі смачным. О, трымай. Абмен раўназначны, ага. Не пазычыш или дасек?
адчынілася. Твоя суседка змерзне. Дапаможам. Так. Минус 10. Не засынай, Эрнест, я иду. О, Эрнест! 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 Так добра, што ты не заснуў, Эрнест. Я заснуў, Селестына. Але джабарскія мядзведзі заўсёды прачынаюцца, калі сябры ў небяспецы. Хаця, па праўдзе, мяне разбудзіла разбітае вакно. А вось і я. Дзе пячэнькі? Эрнест, глядзі, зялёная мыш. Ну что, Селестына, пойдешь до нас? Заўтра пайду. Сёння я ў спяцы з Эрнестам. Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Шчыра дзякуем Станіславу Янукову, Лявону Спіридонову, Валерію Мяцельскаму, Сергею Еніну, Мацею Маланцы-Яліне Ваяйковым, сям'і Анфімовых, Сергею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне і ўсім фундатарам за падтрымку.